Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами вядоцца Віталь Цыганкоў. Двубой — гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі праграмы — людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай важнай праблемы. Тэма сённяшняга двубоя: ці існуюць сцэнары, пры якіх Лукашэнка не прыме ўдзел прэзідэнцкіх выбарах? Сённяшнія ўдзельнікі: Паўлюк Быкоўскі, старэйшы аналітык Медыа IQ. Прывітанне. Вітаю вас. І палітолаг Дзмітрый Балкунец. Добрый вечар. Прывітанне. Коротко апішем погляды нашых апанентаў так. У сувязі з кансалідаваным аўтарытарным рэжымам Беларусі малаімавернае паўстанне альбо знешняя інтэрвенцыя. Раскол эліт, неабходны для палацавага перавароту, таксама малаімаверны, пакуль Лукашэнка трымае ўладу. Здароўе Лукашэнкі, як падаецца, дазволіць яму дажыць да 25 года, адзначае Паўлюк Быкоўскі. Лукашэнка не будзе прымаць удзел у выбарах толькі ў выпадку недзеяздольнасці, смяротнага зыходу альбо выпадку настойлівай просьбы з Крамля. Таксама выпадку арышту, перавароту ці вайсковай інтэрвенцыі. Пакуль ён будзе жывы, ён будзе выкручвацца, прыдумаць для сябе новыя пасады, абы захаваць уладу, лічыць Дзмітрый Балкунец. Што ж, перад пачаткам дыскусіі давайте паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга двубою. Пойдете вы или нет на следующие президентские выборы? Пойду, пойду. Заявіў Лукашэнка, адказваючы на пытанне журналістаў у адзіны дзень галасавання на парламенцкіх і мясцовых выбарах. Ці можа нешта перашкодзіць ягоным планам, напрыклад, жаданне Крамля замяніць Лукашэнку на больш лаяльную фігуру? Выступаючы перад сілавікамі, дыктатар Беларусі падзяліўся сваімі страхамі наменклатурнага ці вайсковага перавароту. Никто никому власть вот так вот на тарелочке не принесет и не отдаст. Ды пахваліўся нібыта здабытай айчыннаю выведкаю важнай інфармацыі. Польско-американские разведки готовят крупномасштабную провокацию против гражданского населения Польши, в которой обвинят Россию и Беларусь. На заяву Лукашэнкі ў эфіры Радыё Z адрэагаваў каардынатар спецслужбаў Польшчы Томаш Сімоняк, які назваў іх поўнаю лухтою. На жаль, Лукашэнка нападае на Польшчу, часта прапаноўваючы выдуманыя гісторыі, каб пасеяць напружанасць, прыцягнуць да сябе ўвагу, мабілізаваць грамадскую думку ва ўласнай краіне, паказаць Расіі, што ён настроены супраць Захаду і супраць Польшчы. Лукашэнка і ягоныя спецслужбы малююць тры сцэнары дзяржаўнага перавароту ў Беларусі. Першы, самы малаверагодны, мусіў адбыцца ўжо падчас сёлетняй выбарчай кампаніі, другі — падчас наступных прэзідэнцкіх выбараў, запланаваных на лета. І апошні на выпадак, калі першыя два не спрацуюць, працяглая гульня з выкарыстаннем мяккай сілы. У сваіх развагах пра апазіцыю Лукашэнка сам жа сабе супярэчыць, кажа палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Аляксандр Класкоўскі. З аднаго боку, усяляк прынізіць сваіх палітычных апанентаў, таму ён кажа, што яны там ледзь не па сметніцах недзе у Варшаве і ў Вільні нейкую шукаюць сабе ежу там і ўсё такое. А з іншага боку, ён дэманізуе апазіцыю, таму што трэба ствараць вобраз ворага. Аднак Варшава, паводле Лукашэнкі, ўжо расчаравалася ў дэмакратычных сілах Беларусі, таму робіць стаўку на людзей з самой сістэмы. Одновременно, цитата, Варшава пытается завербовать высокопоставленных белорусских чиновников, которые смогут заменить наших тихушек и лохушек. У аб'яднаным пераходным кабінеце зняпраўджваюць гэтую інфармацыю. Гэта параноя, якая заўсёды спатыкае Лукашэнку напярэдадні электаральных кампаній, але гэта сёння уже не звязана толькі з электаральнай кампаніяй, гэта звязана так тым ліку з той вайной, якую вядзе Расія пры падтрымцы Лукашэнкі супраць Украіны. Значыцца, яны рыхтуюць правакацыі, значыцца, трэба чакаць гэтых правакацый. Аднак ці магчымы сцэнар, пры якім заходнія спецслужбы могуць вербаваць чыноўнікаў і вайскоўцаў з Беларусі, каб адхіліць ад улады Лукашэнку? Лукашэнка тут, я думаю, перавялічвае магчымасці Варшавы ці нейкіх іншых заходніх сталіц, таму што нават калі частцы ягоных чыноўнікаў і не падабаецца цяперашняя палітыка, яны ўсё адно будуць сядзець як мыш пад мятлой, бо яны запалоханыя, яны ведаюць, што расплата будзе жахлівай, калі раптам даведаюцца пра іх нейкія патаемныя перамовы. Больш верагодным сцэнаром якога-небудзь дзяржаўнага перавароту наш эксперт называе змову паводле сцэнару Крамля, бо ў атачэнне Лукашэнкі і ў новы склад палаты прадстаўнікоў трапіла ўсё больш асобаў з мазгамі так званага рускага мира. Я не преувеличиваю их роль. И всегда министра и других тут некоторых, которые на экране практически с вагнеровцами каждый день. Ах, Вагнер, ах, Вагнер. Што ж, вось такая вечная тэма, і сёння мы разгледзім сцэнары. Ці магчыма в нейкім сцэнары, наколькі это імаверна, што Лукашенко не дойдзе да выбараў, ці гэта все-таки застаецца ў рамках такой дыскусіі палітычных налікаў. І паводле традыцыі нашага двубоя спачатку даем па хвілінкі сённяшнім удзельнікам выказаць свае меркаванні, калі ласка, Дмітрий Балкунец. Да, но в условиях, которые в Беларуси сложились, очень сложно прогнозировать, когда и кто и какие выборы будет проводить. Мы даже дату не знаем, знаем какие-то параметры, там, не позднее 20 июля 2025 года. Можем только предполагать и моделировать ситуацию, когда Лукашенко не пойдет на выборы. Это в силу каких-то условий, которые могут сложиться внешних, внутренних, включая его состояние здоровья, включая, может быть, его какие-то планы на каких-то иных людей, которых будет делать ставку. Но очевидно, что Лукашенко не будет никому власть отдавать. Он 30 лет наработал капитал финансовый для своей семьи, и делиться капиталом он не будет. Он наблюдает, что произошло после транзита в Казахстане, он видит все тенденции, которые там были, когда семья Назарбаева потеряла все финансовое, нажитое нечестным и честным трудом, в том числе в арабских странах. И, конечно, Лукашенко будет эти риски для себя страховать. Если он посчитает необходимым пойти в 2025 году, он пойдет. Посчитает нет, не пойдет. По большому счету, это не играет никакого значения. Спустя там 30 лет, как он пришел к власти, время, которое ему еще отведено, я думаю, что оно минимально в тех исторических параметрах, в которых мы сегодня находимся. Вопрос, что будет дальше. Дзякуй, дзякуй. Мы этот вопрос якраз безумоўна абмяркуем сёння ў праграме. І зараз хвілінка Паўлюку Букоўскаму. Ну, сапраўды, все, што тычыцца зменаў рэжыма ў Беларусі, цяжка прагназуецца, бо большасць параметраў гэта тычыцца рэчаў малапрадказальных кшталту змоваў, палацавых перавротаў і так далей. Яно або вельмі схаванае, або мы не бачым расколу элітаў і гэтак далей, і гэта не можам прагназаваць. Што можна прагназаваць, это, допустим, пратэсты, бо ёсць магчымасці статыстычныя ацэнкі сітуацыі задаволенасці, незадаволенасці насельніцтва, ёсць розныя індэксы, якія даюць магчымасць это рабіць. Але пратэсты — гэта не рэвалюцыя, это розныя рэчы, і вось рэвалюцыі не былі ні разу прадказаныя. Таму я у значнай ступені пагаджаюся з Балкунцом наконт таго, што ёсць рэчы, якія набліжаюцца звычайным чынам да канца, ну, напрыклад, чалавечае жыццё, і это адзін з тых параметраў, на які шмат хто ставіць, калі разбіраюць веер магчымасцяў пра змены ў Беларусі. Дзякуй. Ну што ж, сёння мы вступаем в такую сапраўды поле прагнозаў, але вот на всялякі выпадак адразу скажу, каб не забыць, ёсць такая цікавая кніга пра 100 гадоў наперад амерыканскага палітолага. Ён удзельнік, адзін з арганізатараў такого Стратфора, такога мыслярскага цэнтру Фрыдмана. І ён там, напрыклад, прадказаў вайну Расіі з Украінай, по-моему, годзе в 12 ён эту кнігу напісаў і якраз сказаў, што в 20-е гады гэта вайна будзе. Так што не так абавязкова можна іранічна ставіцца да прагнозаў палітолагаў, яны часам бываюць дастаткова дакладныя. І вось пагаворым пра ту менавіта імавернасць, верагоднасць, калі, как вы правильно кажаце, як мы все разумеем, Лукашенко сам не збіраецца аддаваць уладу, ён у яе ўросся, ён по-іншаму себе не адчувае, то што можа прымусіць, хто можа прымусіць ему аддаць? Значит, можа быць, самыя верагодныя варыянты — змова сілавікоў ці расійская змова? Но я думаю, что, конечно, его принудить может только какой-то внешний, наверное, фактор, и вряд ли он сам бы захотел уходить. И я думаю, что ту конструкцию, которую новую придумал в виде главы ВНС, которую он предположительно возглавит в апреле текущего года, предполагает, что он для себя сформировал некий вариант безопасности в случае, если его будут принуждать уйти. Я напомню, что в сентябре 2020 года была достигнута договоренность Путина и Лукашенко о том, что Лукашенко уходит. Это подтверждали они в публичных заявлениях, и Лукашенко сам про это говорил, и российские политики говорили. Может быть, у них что-то поменялось, может быть, нет. Может быть, Лукашенко, когда вот он в воскресенье 25 февраля сказал, что не, или планирует, наоборот, участвовать, причем очень нервно сказал, может быть, он дает сигнал всем внешним силам на запад, на восток, что он не собирается никуда уходить. Типа, сидите. С другой стороны, что ему было сказать? Либо он сказал, что не будет участвовать, побежала бы вся номенклатура искать, а кто. Начали бы искать, кому конфеты дарить, кому цветы, кому там подношения какие-то делать. И он в этой ситуации Но без падрыхтоўкі сапраўды гэта немагчыма. Пераемнік. Як варыянт пераемніка немагчыма без нейкіх прыкметаў того, што над ним працуюць. Да, но так есть раптам з кішэні некоторые достать пераемніка, это как-то не Но тот некоторые как бы такие симптомы, может быть, признаки того, что он может уйти, поменять свое одно кресло себе оставить, есть. Он создал там фонд первого, например, да, непонятно для чего, для кошек и собак, как он говорил. Какую-то резиденцию в центре города создали. Создал новый совет, который будет заниматься управлением этого ВНС, там 30 человек, новая какая-то группа появится. Плюс мы видим, как Качанова там раскручивает, там Головченко довольно активно участвует в неком медиапространстве. Конституцию поменяла, ввел закон о гарантиях для себя. То есть к чему-то человек готовится, но он не может об этом сегодня, может быть, сказать, а может быть, и не сегодня сказать. Как Назарбаев, он вообще ушел спокойно, утром проснулся, собрал какое-то совещание, пресс-конференцию, сказал: «Я ухожу». Раз. Скончылась для его все дастаткова сумна потым. Ну, как бы Лукашенко ж, наверное, тоже риски оценивает, что может быть потом. И я думаю, что давление, которое на него может быть оказано, оно может быть оказано со стороны Москвы. Но Москва тоже не уникальна, она не может взять и поменять его. Он скажет: «Я остаюсь». И что они сделают? Как, арестуют? Нет. Поэтому может быть вариант, когда какие-то группы вокруг него могут ему что-то подсунуть. Палюк, я так разумею, што вы больш скептычна ставіцеся да вот этих варыянтаў, што ён рыхтуецца да транзіту, і все гэтыя, ну, скажем, знешнія формы, тая ж новая канстытуцыя, Усебеларускі народны сход, яны як бы не мяняюць сутнасць, якая в тым, што ён зноў будзе вылучацца. Ну, па-першае, я не лічу фактам тое, што была дамоўленасць пра тое, што Лукашэнка сыходзіць. Былі эківокі, якія можна інтэрпрэтаваць так або інакш. Даслоўна іх злавіць на гэтым складана, і больш за то, яны гаспадары свайму слову. Казаў, што не будзе анексаваць Украіну, але анексуе. Лукашэнка казаў, што не будзе трымацца за ўладу, але трымаецца. Калі казаць пра варыянт, які агучвалі, вот адзін з магчымых варыянтаў, які любілі называць у 20-м годзе, 21-м, наконт трансфера улады да нейкага іншага палітычнага цэнтра, і быццам бы для гэтага, ну, быццам бы по казахскаму варыянту ці якому іншаму, да гэтага рыхтуецца Аляксандр Лукашэнка, тут у мяне ёсць сумневы. Ну, па-першае, само па сабе аддаць уладу, цяжка ўявіць сабе, што ён на гэта пагодзіцца, а па-другое, тыя структуры, якія ствараюцца, яны ўсё роўна аказваюцца пад прэзідэнтам, а не над прэзідэнтам. У Казахстане была структура, у якой прэзідэнт захаваў сабе кіраўніцтва, Назарбаев захаваў сабе кіраўніцтва сілавымі структурамі і захаваў статус нейкі кшталту аяталы, духоўнага лідара па-за сістэмай. У Лукашэнкі зараз такой сістэмы Давайте такой коротко прапановы нагадаем, няма. чаму новому прэзідэнту Такаеву удалось как-то адсунуць Назарбаева, ці это выніку таго, тых беспорядкаў все-таки адбылося? Можно называть это по-рознаму. Я прытрымліваюсь версии, что это было тое, что называется take-over. Он перахапіў уладу, якая афіцыйна яму і так належала. Былі беспорядкі, якія рабілі людзі, якія блізкія да Назарбаева. Гэта дало падставы гэтых людзей выдаліць і перападпарадкаваць сілавыя структуры. Был зварот сапраўды да АДКБ па дапамогу, але гэтая дапамога была выкарыстана як сімвал, а не як рэальная дапамога. І гэта дало магчымасць хуценька потым папрасіць дапамогу з'ехаць з Казахстана. Таму для Такаева гэта была гульня, якую ён выйграў, але ці сапраўды так запланавана было, ці, можа быць, быў палацавы пераварот, які ён прадухіліў, ну, гэта можна ведаць тым людзям, якія разбіраюцца ў казахстанскай палітыцы. Я гэтага не ведаю. Ну, вось якраз в другім раўндзе давайте пагаворым пра ролю сілавікоў у Беларусі, а не в Казахстане. Сёння двубой палітычную будучыню Лукашэнкі абмяркоўваюць Павлю Быкоўскі і Дзмітрый Балкунец. Дзмітрый, скажыце, чаму бы беларускім сілавікам, якія так адчулі сябе, і ім все новыя функцыі, і яны праводзяць рэпрэсіі, адчулі себе гаспадарамі краіны, не адчуць это уже паўнацэнна? Ці Лукашэнка просто весь час іх паміж сабой, так скажем, саштурхоўвае, каб яны не аб'ядналіся, ці это традыцыйныя там войны паміж рознымі ведомствамі не даюць іх адчуць себе гаспадарамі краіны? Ну, я думаю, что он научился расставлять правильно кадры для себя, кадры, которые ему лояльны, он их расставляет. Эти силовики не играют какую-то собственную партию. Они могут, конечно, как-то подыгрывать, может быть, какие-то делать там свои варианты, но я думаю, что Лукашенко очень сильно держит руку на пульсе, и он старается все их какие-то, может быть, попытки сговоров или какие-то комбинации, которые могут складываться, разрушать, включая там вплоть до того, что они не могут там условно иногда в банях собираться. Я там, думаю, ну, разных- слык побоятся сказать что-нибудь такое, Вот, не просто поэтому там каждый друг за другом следит. И схему. ситуация даже 2020 года, если мы вернемся 4 года назад, почему там многие, оценивая, почему не случился этот вариант ухода Лукашенко в августе, ну, потому что люди, которых он назначал, они ему обязаны, включая руководителей районов, областей, силовые ведомства. Они Лукашенко обязаны ему карьерой. И, конечно, они принимали решения, исходя из своих каких-то, в том числе, меркантильных интересов. А он им сейчас, я уверен, зарплату поднял очень хорошо, они себя хорошо чувствуют. Более того, они разделяют те подходы, которые он озвучивает и продвигает. Что касается еще вариантов внешних, если мы І больш за то, яны ўжо ведаюць, што пры новай уладзе, ну, калі это будзе не пераемнік, а нехта альтэрнатыўны, бо ім не паздаровіцца просто. Ну, например, да, чистки пойдут и так далее. И у них выбор какой сейчас? Ну, на кого ставку делать внутри Беларуси? Это вопрос, да, там, условно, на какого-то силовика, а кто его поддержит, кроме там какой-то группы? Это будет вариант какого-то мятежа. Мятеж сегодня в Беларуси, на мой взгляд, маловероятный. И если мы посмотрим еще на внешние факторы, то я думаю, что в какой-то нынешней ситуации, которая сложилась, Лукашенко устраивает внешних игроков, как на Западе, так и на Востоке. Он сегодня является удобным для некоторых стран партнером, через который возят контрабанду. Это же очевидно. Бок вы кажаце, што на самой справе Захад з ім не змагаецца. Ну, а как он? Ну, информационно, да, товары возят через Беларусь, он обеспечивает гарантированный провоз грузов туда-обратно. Санкции в отношении Беларуси, которые были введены, они, с одной стороны, повлияли на то, что Беларусь оказалась в лапах России, с другой стороны, страны Запада не сильно рассматривают Беларусь как самостоятельный субъект. Если бы они рассматривали они бы более иную политику, более жесткую проводили, включая там уголовное преследование Лукашенко и его чиновников на Западе. Этого нету. Есть только декларации, которые там постоянно и раньше были, и до 2020 года были, но они с ним активно торговались, там пытались. Украина по всем признакам, вероятно, имеет с ним какую-то негласную сделку о ненападении. Паўлюк, вось калі мы кажам пра сілавікоў, все-таки гісторыя паказвае, што такія вот перавароты, як самы яркі прыклад Чаушэску, якраз робяць не нейкія там дысідэнты, якія былі падполлі, а людзі з бліжэйшага атачэння. Яны, так сказаць, все гэта і выніку устроілі, ну, канешне, пры падтрымцы настрояў народа. Настроі народу у нас, можна сказаць, забяспечаны, значнай часткі народа антылукашэнкаўскія. Але чаму вот, як Дмітрый кажа, што гэта мала магчыма, па-вашаму? Ну, я таксама думаю, што это мала магчыма. Сапраўды сілавікі не кансалідаваныя паміж сабой, іх моцная канкурэнцыя, і ёсць даволі разумная з пункту гледжання захавання ўлады пазіцыі Лукашэнкі. Нават у 94 годзе адні з першых указаў было пераставіць КДБшнікаў з адной вобласці на іншую вобласць раней, чым рабіць іншыя крокі па фармальнаму ўмацаванню ўлады. Чаму? Таму што ён не хацеў, каб яны трымаліся каранямі за тое мясцовасць, дзе яны знаходзяцца. І сілавікоў у нас тусуюць даволі часта, і даволі часта яны гуляюць адзін супраць аднаго. Так, сапраўды, калі бы адбываўся сапраўдны вайсковы пераварот, то без сілавікоў бы это не абышлося, бо это не тая гісторыя, што нам паказваюць па тэлебачанню, калі два інтэлігента быццам бы под відам гэтага робяць вайсковы пераварот. Для гэтага трэба людзі, але войскі знаходзяцца ў Беларусі в казарме, і яны па-за палітыкай, рэальнай палітыкай, якая ўнутры краіны, я не кажу пра ідэалагічную апрацоўку. Калі браць сілавыя структуры, то яны таксама, яны хоць не в казарме, але яны таксама не займаюцца сапраўднай палітыкай. І традыцыі няма, это не Лацінская Амерыка, как Ну, бы. Безумоўна. Ім галавой это не прыходзіць. Акрамя іншага, калі браць прыклады краінаў, дзе былі вайсковыя перавароты, там была карпаратыўная салідарнасць у гэтых структур, у іх был гонар афіцэрскі і так далей, і у іх былі ідэі, дзеля чаго робіцца пераварот. А зараз такія ідэі адсутнічаюць, і у нас адсутнічае раскол эліт, ну ці ён вельмі так схаваны, што эліта нават пра яго не ведае. Все астатнія варыянты, калі разглядаць, ну, нават сама па сабе матывацыя, каб што сілавікі рабілі гэты пераварот. Сёння яны у адрозненне ад Ніхто не іншых хоча стаць сам прэзідэнтам, кіраўніком. Амбіцыі ёсць, хаця б дзеля этого. Ну, пакуль што такіх мы не пабачылі. Мы можам сказаць, што ёсць, і вот, напрыклад, маніторынгі медіа, які паказваюць, што ёсць прысутнасць. Пэўных асобаў у медыяпрасторы, але гэтыя асобы, ну, хутчэй былыя сілавікі, яны, может быть, прадстаўляюць карпорацыю, як той самы Роман Галоўшчанка там ці кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта і гэтак далей, гэтак далей. Але ці захавалася ў іх сувязь, ці яны проста чыноўнікі, бо гэта хутчэй палацавая палітыка. У палацавай палітыке можа быць пераварот, але зараз прыкметаў пераварота няма. Увогуле все гэта элітарныя гульні, якія мы можам разглядаць як верагоднасці, але сапраўдныя рэчы, якія могуць рэальна памяняць сітуацыю, не проста каб на месца Лукашенко заявіўся Петроў Сідараў, а змянілася сітуацыя в краіне па-сапраўднаму, гэта тое, што не адбудзецца без удзела людзей. Масавы ўдзел, яго прадбачыць можна. Зараз прыкметаў такога ўдзелу няма. Ну вось, калі ў шырокім сэнсе, не толькі сілавікі, але вся наменклатура, чаму наменклатурны пераварот не вельмі магчымы? Давайте паслухаем яшчэ одно меркаванне палітолага. Ён бы быў магчымы пры умове, што яго ніхто не чакае. Так мяркуе палітолаг Андрей Казакевич. Паводле яго, не падобна, што рэжым Лукашэнкі не разглядае, не рыхтуецца да такога варыянту развіцця падзеяў. Яны, ну, не просто вот расслаблена глядзяць на палітычныя працэсы, але яны сапраўды вельмі сур'ёзна разлічваюць усе магчымыя рызыкі для дзеючай беларускай улады, надаюць гэтаму вялікую увагу, тым ліку надаюць увагу таму, што яны называюць прафілактыкай таких вот магчымых захадаў. Это значит, і кадравыя перастаноўкі, і, ну, розныя іншыя механізмы кантролю, да, за выканаўчай улады. Таму, ну, тут, конечно, калі падыходзіць да справы выключна базуючыся на фактах, то можно однозначно сказать, что верагоднасць нізкая. Што ж, у эфіры трэці раунд двубоя. Сёння спрачаюцца Паўлюк Быкоўскі і Дмітрый Балкунец, і час да пытанняў удзельнікаў праграмы адзін да аднаго, можа быць, высветліць нейкія недахопы ў пазіцыі альбо просто удакладніць што-нибудь. Паўлюк, што бы хацелі спытаць у Дмітрыя? Зміцер, вот калі глядзець на сітуацыю ў Беларусі з магчымасці таго, што хтосьці ўмяшаецца, даволі часта кажа, што ўмяшаецца Крэмль. Неважна, там адзін пад'езд Крамля, два пад'езды Крамля ці Пуцін. І вы адразу сказалі, што у іх няма рычага, які прымусіць Лукашэнку менавіта вот так сказаць, калі ён заўпарціцца, каб ён адмовіўся. А калі яны ўсё ж такі захочуць пераламіць сітуацыю, ім будзе напляваць, заўпарціўся ён ці не. Скажуць: «Сыходзь», і скажуць, што ёсць чым пераканаць сябе. Ну, я думаю, что если такой вопрос будет обсуждаться или обсуждается, может, в разных дискуссиях каких-то закрытых у них, ну, давить на Лукашенко, наверное, бессмысленно, да, это может быть какими-то уговорами, плюшками, обещаниями. В теории могут такие переговоры вести, уговаривать его, но, предположим, с ним договорились, он там в какой-то день начала избирательной кампании говорит: «Я иду на выборы», и что они ему сделают? Ничего. Он идет на выборы, да, и только физическое устранение. Делать физически, устранять его вряд ли кто-то будет, хотя всякое возможно. Я думаю, что это вопрос уговоров каких-то сделок, каких-то обещаний и так далее. Это вполне возможно. Вот, но То есть Кремль не трымае его за, скажем, может экономическими рычагами какими-то держать, там, регулировать как-то через экономику, через какие-то иные варианты. Вот. Но в то же время, вот подчеркиваю, наступает предвыборная кампания, он говорит: «Я не иду», а потом говорит: «Я иду». Делает постфактум, всех ставит. Я говорит: «Я иду на выборы». И что они ему делают? Ничего не делают. Ну, полностью сярод сілавікоў людзях, як мы самі кажам, мы бачым, гэта рускаміраўскага погляда, і гэтыя людзі некаторыя трымаюць у кабінетах сваіх партрэты Пуціна, і плюс зараз ёсць сведчанне, што непасрэдна сядзяць в кабінетах і прадстаўнікі Расіі, якія тут в камандзіроўках такіх доўгіх. Вот это все не фактор, что яны могуць знайти такую кропку? Ну, вариант, который был в 2020 году, когда Лукашенко всю кампанию утверждал, что это была какая-то суперакция Москвы по его свержению, а 10 или 9 уже августа он говорил, что это все происки американцев, Запада и всех остальных стран, вместе взятых. То есть, ну, у него, может быть, и есть какие-то инсайты, информация, может быть, какие-то иные, может, он себе это все накручивает, может, силовики ему накручивают, что смотрите, тут вокруг враги вас, а он же кому? Силовикам доверяет, да, которые ему там дают какую-то аналитику, и он, исходя из этих параметров, как-то действует. Но, подчеркиваю, может быть, история, что он станет там недееспособным. Может быть такая история, может быть вполне, там заболеет, например, и все. Ну или вариант, вот сейчас он уходит на главу ВНС, может быть, есть какие-то, дальше у них есть договоренности, по которым он остается только в одном кресле. Может быть, какое-нибудь ему кресло еще одно пообещали в кабинете Брежнева. Например, он же еще является председателем этого Госсовета Союзного державы. Да, он же собирался в Кремль переехать. Там, говорят, есть пустой кабинет Брежнева в музее. Может, ему скажут: ну, переезжайте вот в Кремле, будете сидеть, значит, в кабинете руководить. Ну, про это все жыццё марыў, но зараз, відаць, не Ну, а час. Чё, как бы он А што вы спыталі у Паўлюка, каб удакладніць яго пазіцыю? Як вы, вот, калі б у вас, напрыклад, адбылася там сустрэча тэт-а-тэт з Лукашэнка, што б вы ему параілі, які самы добры для яго был бы сцэнар вось у той сітуацыі, якой ён сёння знаходзіцца? Ну, даволі складанае пытанне і цікавае. Тэт-а-тэт мы, напэўна, сустракаліся ў 94 годзе, але тады ў яго была іншая вага і іншая роля. І гэта было, так мовіць, можна вынесці за дужкі, это не мае значэння на сённяшні дзень. А калі казаць пра тое, што сёння адбываецца, ну, напэўна, у нас не адбылося бы размовы як такавой, бо што яму можа параіць чалавек, які за яго не галасуе і апрыоры лічыцца яму ворагам з гэтай прычыны? Гэтыя словы не могуць успрымацца. Калі казаць, ці можа спрацаваць яго сумленне і ён сыдзе і гэтак далей, то, ну, мы цвяроза разважаем, што гэта варыянт, які можна і не агучваць. Не так катэгорыя, якая, так сказать, іграе нейкую ролю Неприменима. пры Лукашэнка Адпаведна, сустраканні. Для гледжання гісторыі яго як асобы, якое было б для яго сёння самае рацыянальнае такое вось рацыянальны Раней шлях? яму трэба было сысці, калі ён хацеў пра гісторыю Сыходзіць ці думаць. заставацца? Ну, зараз у яго сапраўды, напэўна, няма варыянта, каб сыходзіць, таму калі раней можна было тэарэтычна разважаць, што вот два тэрміна адседзець і сыдзе, ну ладно, там два з паловай тэрміна, бо там был рэферэндум 96 -го года, але зараз ужо накапілася такая колькасць справаў, па якіх ужо немагчыма сысці і атрымаць рэальную бяспеку, нават уже не кажучы пра гарантаванне нейкага уплыву і гэтак далей. Таму ён бяспеку мае, пакуль знаходзіцца за старном улады. А вось цікава, гэта яго ўвесь час прыблізна тое ж самае 20 гаварыў, такі аргумент, што вось пакуль там беглыя хістаюць, Захад там нападае на нас, то я тады застаюся. То бок фактычна прызнаецца, што каб ён застаўся, яму трэба, каб была напружанасць. І чаму ён вот весь час падымае градус напружанасці? Здаецца, такая вот прымітыўная гэта была палітычная кампанія выбараў у палату прадстаўнікоў, а ён просто, ну, падымал градус напружанасці, нібыта нейкая вайна ідзе. В гэтым ёсць нейкі палітычны сэнс, відаць. У него война постоянно идет. Он в 2020 году избирательную кампанию проводил в воинских частях и Сярод спецподразделениях. ОМОНовцаў, да. Да, то есть не среди Электорат избирателей. его основный. Да, а выборы он начал кампанию проводить, когда проиграл их после 9 августа, поехал уже, какие-то акции там устраивал. Я думаю, что он, конечно, хочет поддерживать такую вот ситуацию напряжения в обществе, в том числе, чтобы силовые структуры были в каком-то таком, находились в очень напряженном состоянии, чтобы все контролировали. Кстати, вот по поводу вариантов гарантий, я как-то не так давно общался с одним политиком европейским, западным, который с ним имел коммуникации, и обсуждая с ним разные варианты некоторое время назад, я не буду говорить, кто это, но человек очень известный, и он говорил, что ошибка Запада была в том, что они не предложили Лукашенко, например, какой-нибудь остров где-нибудь в океане с гарантией безопасности, его неприкосновенности, пожизненные гарантии для всей семьи. Никуда бы он не поехал. Но это как они рассуждали, да, что как один из вариантов, так они и для Путина. Каму-небудзь яны прапаноўвалі такое? Нешта не ведаю такіх прыкладаў. Ну, например, там вариант, не знаю, Наполеона, когда ему в итоге после всего Нет, ну, отправили на остров. Он был в ссылке. Ну, в ссылку, да. А коррупцыйная схема ад імя неіснуючага калектыўнага Захада, напэўна, все ж таки немагчыма. Я могу сказать, что в 2010 годзе міністры Польшчы і Германіі прапаноўвалі, ну, як мінімум, добрыя крэдыты для Ну, Для краіны. Для краіны, да, калі Беларусь ступіць на шлях дэмакратыі перад выбарамі. Ничего не атрымалася. Гарантии, конечно, никакие не поверит. Все законы, которые он прописал, я думаю, что он их прописал тоже не зря сейчас. Видимо, он может рассматривать для себя вариант ухода. Ведь я напомню, закон о гарантиях президенту выносился в 2018 или 2019 году Анной Конопадской. Тогда он был отвергнут и сказали: не время. А сейчас время, видимо, пришло. Зачем-то этот закон принимать? Ну, якобы для того, чтобы привести в действие нынешнюю конституцию. Зачем нужно было конституцию менять, если что все хорошо было? Зачем же ее менять тогда? Но, видимо, человек стратегически, может быть, рассматривает вариант ухода. Теперь я бы хотел еще затронуть пару слов по поводу вариантов, кто бы мог его сменить, да, из действующих кадровых политиков. Вот выборы он провел в парламент, как хотел. Там самый старейший депутат, ему 66 лет. Лукашенко, я напоминаю, в этом году 70. А средний возраст, кого он вот в парламент отправил, 51 год. То есть он делает омоложение кадров. В ситуации, когда он будет уходить, к примеру, да, или там оставаться, то ему будет там уже 72 года, например, там 71 год примерно в 25 году. И среди тех людей, которые его сегодня окружают, Качановой там в 25-м будет 65. То есть она уже предельно в тех параметрах, которые вот он в палатку определил. А Головченко довольно молодой, 51 там. Может быть, Виктор там ему 50 примерно плюс-минус. Может быть, он еще кого-то найдет. Виктор Лукашенко, имею в виду. То есть здесь сложно сказать, на кого он будет делать ставку. Но он, даже уйдя с кресла, если он захочет уйти с кресла, как он сейчас называет, президента, на пост главы ВНС, он сделает все возможное, чтобы пожизненно контролировать ситуацию. С главы ВНС, там, еще с какой-то позиции. Но он будет до конца тянуть и никуда не уходить. Дзякуй. Ну вот якраз разумею, все-таки Дмітрий больш схіляецца, што магчымы нейкія, ну, асцерагаецца, але все-таки нейкія варыянты транзіта ён рыхтуе. Так разумею, Паўлюк, вы лічыце, што нават это все, ну, можа быць для нейкага завесы, а на самой справе ніякага транзіту ён не рыхтуе. Я думаю, што ў транзіт гуляюць падначаленыя, для якіх трэба Без дазволу? Я працягну думку. Яны насамрэч паказваюць, як яны яго любяць, і калі тады тое, што прапанавала Канапацкая, было непрыймальна, то зараз гэта абсалютна іншая сітуацыя, у якой все магчымыя гаранты, нават якія не будуць выконвацца, прыймальныя. Гэта все прыкметы любові, і не просто так палітолаг Баравік сказал, что тое, што Лукашенко ідзе на наступныя выбары, як ён ужо сказаў, то гэта геройскі ўчынак, бо ён не пакіне свой народ у бядзе. А народ у бядзе, все, трэба быць з народам. Ну, але вот гэты транзіт, который ён все-таки задумвае, паколькі новая канстытуцыя і все гэтыя змены, ён можа просто не пашоў, но бо баіцца сапраўды, што такая сітуацыя, вайна, і разумее, што яго ніхто не пакіне в спакоі. А вот калі уявіць сітуацыю, што все нормально, спакойна, эканамічны рост, вайна скончылася, скажем, зноў лібералізацыя з захадам, пры такім варыянце ён можа пайсці ў транзіт? Ну, безумоўна, ёсць розныя сітуацыі, але сітуацыя, у якой яму будзе многа год, ён будзе харчавацца выключна овсянкой, і яму будзе самае галоўнае прагулкі з медсестрой па нейкаму садзіку, яму будзе все роўна, ці кіруе ён уладай, ці ён трапіў у турму, у турме будуць тыя ж самыя умовы. Ваша версия? Ну, я думаю, что, во-первых, пока война будет в регионе и, может быть, напряжение сохраняться, то это может быть гарантия для того, что он должен оставаться у власти, в том числе и для Кремля выгодная фигура, которая Я все про это хотел контролирует. Сказать. И пока все это здесь не стабилизируется, Может быть, его таму могут і все держать. Змянілась в 20-21 годзе. Сапраўды Крэмль хацеў яго змяніць, а потым ужо ў Кремля з'явіліся ідэі пра Украіну, і в такіх ідэях лепш не рызыкаваць і пакінуць даволі прадказальнага для Кремля Лукашенко. И они могут его еще раз использовать для каких-то новых провокаций против соседних государств. И этот вариант тоже не исключен. И в этой ситуации Лукашенко является заложником самого себя, своей системы, которую он создал, потому что в такой комбинации он не является самостоятельным политиком. Ему, наверное, говорят: делай, и все. Там ходит какой-нибудь дядя с пистолетом рядом, приставленный полковник или там кто-нибудь, не знаю, там Караев или кто там ходит. Ну, вы же говорили, что нічога не могуць Нет, ну, зрабіць. Я имею в виду, все равно же там Вагнер уже прислал группу, там сколько там, 1000, 2000 человек ходит. Он же их в 2020 году боялся, сейчас принял в Беларуси, там пристроены куда-то, говорят какие-то люди. То есть вопрос того, что Лукашенко на сегодняшний день, с одной стороны, да, он контролирует как-то ситуацию, с другой стороны, ну, его... А Москва контролирует его. Его действия ограничены, на самом деле, и финансово, и экономически, потому что, ну, видно же, что без финансовой иной помощи Беларусь не является на сегодняшний день самостоятельной, плюс в огромных санкциях, плюс там разные другие причины. Но и главное, это то, что у него в голове живет. Он бы давно мог разрешить все политические вопросы, сесть за стол переговоров со своими оппонентами, провести полноценный круглый стол, там, сказать, давайте вместе... Это не Лукашенко, вы про кого-то иншего. Ну, я говорю, если бы он был адекватный человек, даже спустя там много амнистию провести, он же обещал страницу перевернуть, что обещает амнистию объявить, выпустить людей, которые в тюрьмах сидят. Ну, это же чисто человек мстит всем, кто его отверг на выборах. И он получил очень серьезную психологическую травму на всю жизнь из-за выборов 2020 года. И тут снова вопрос, насколько ему будет комфортно пойти снова на выборы и еще раз, всякое ж может быть, еще раз обжечься. Помните тезис, который, ну, некоторые политологи, может быть, наш вядомы Сергей Чалы казаў, што ён уже ніколі не пойдзе на выбары. Ну, і Чалы і зараз сказаў, што он не пойдзе на выбары. Але то есть ён гатовы праз гэта пераступіць новую выбарчую кампанію, ці, як ён уже сказаў, што там не будуць много кандыдатаў, гэта страшна так вось кіраваць Беларусі, такая страшная праца, то бок толькі мне, то бок это будуць выбары яшчэ больш такія кантраляваныя, чым нават гэтыя парламенцкія. Ну, глядзіце, вот адзіны дзень галасавання праходзіў упершыню у Беларусі. Это новая тэхналогія. Не пришел туда. Раз. Другое. Упершыню былі ліквідаваны ўсе палітычныя партыі, якія мелі хаця б нейкую самастойную дзейнасць у Беларусі. Некаторыя самаліквідаваліся, нават калі яны былі быццам бы і лаяльныя. Упершыню нікаго з кандыдатаў, якія былі іншадумцамі, не зарэгістравалі нават ініцыятыўныя групы. То бок гэта такі падыход, якога ніколі не было. Нават аднадумцаў Лукашэнкі, занадта ініцыятыўных, которые не впадалі в сістэму, іх таксама не Яны хутчэй за ўсё не аднадумцы, яны ініцыятыўныя, а аўтарытарная сістэма ініцыятыўных людзей не любіць. Трэба, каб Азарёнка не взяли. Ну, взяли яго дзядзьку. Але гэта іншая гісторыя. І яшчэ важны момант: упершыню поигрались с новой схемой электаральнага суверэнітэту. Нам не важно, хто што скажа, мы праводзім выборы самі для сябе і самі іх ацэньваем. То бок эта схема так, як будзе выглядаць 25 год. Ну, гэта нейкія такія вучэнні. І у сітуацыі зачысткі інфармацыйнай прасторы, палітычнай прасторы, грамадскай прасторы, у прынцыпе, зараз я не ўпэўнены, што людзей асабліва заганялі на выбарчыя участкі. Вот такой вот інфармацыі у мяне няма, але і не было незалежнага назірання. Таму, у прынцыпе, у нас кот у мяху, і ў гэтым кату ў мяху можа адбывацца тое, што будзе запраграмавана. Але разам з тым гісторыя сведчыць, што 50% аўтарытарных рэжымаў якраз спалілись менавіта на выбарах. Там адбыліся ашаламляльныя выбары, дзе ніхто не чакаў, што нешта адбудзецца. Таму заўсёды гэта вялікая рызыка. І Александр Лукашенко не проста так пра гэта кажа. Ён і спецслужбы, якія яму рыхтуюць нейкія паперкі, ведаюць пра гэта, але іншае пытанне... Настроі людзей рэальныя. Ну, я думаю, што зараз не было рэальнай пагрозы, але яны ведаюць, што сам механізм можа так спрацаваць. Таму пра гэта кажуць. Ну, а той, хто пабаяўся, будзе дуць і на ваду. І на заканчэнне традыцыйна 30 секунд нашым удзельнікам выказаць то, што, можа быть, не паспелі, ці падвесці нейкія вынікі дыскусіі. Я думаю, что Лукашенко ничего нового предложить обществу и стране не может. У него нет никаких программ развития. Он все-таки фигура уже историческая, конечно, и его эпоха рано или поздно закончится. Вопрос там сегодня, завтра или через там какой-то промежуток времени. Вопрос, что будет дальше. Этот вопрос, мне кажется, более должен быть сегодня на повестке дня, потому что механизм ухода Лукашенко через разные сценарии, он в любом случае произойдет. Так уже было на протяжении последних веков. В мире много таких было, как он. И кого-то свергали, кого-то убивали, кто-то сам умирал, кто-то уезжал и так далее. А вопрос, как дальше нужно действовать, чтобы спасти страну от, в том числе и внешних проблем и поглощений, которые могут случиться, разные сценарии могут быть. Вот. Ну и не допустить дальнейшего скатывания Беларуси в какие-то военные или гражданские войны. Дзякую, дзякую, Зміцер Ваўкінец, Паўлюк Быкоўскі, ваше завяршальнае слова каля 30 секунд. Я мяркую, што мы можам разважаць пра розныя вееры развіцця падзеяў, але па вялікім рахунку самае галоўнае, што можа адбыцца, гэта адкрыецца в акно магчымасцяў, калі яно адкрыецца. У той момант, ці будзе каму і што рабіць, калі будзе план, як рабіць, што рабіць, трэба пэўнае паразуменне, што хочуць, якога кшталту дзяржаву людзі хочуць мець на гэтым месцы. І гэтыя людзі павінны мець і план, і паразуменне з апанентамі, бо это даволі складана ў такой сітуацыі. Звычайна не хапае на все такія рэчы часу. Але ёсць прыклад краін, дзе у складанай сітуацыі узнікала в акно магчымасцяў, і прадстаўнікі эліт з двух бакоў знаходзілі паразуменне паміж сабой, і творчая праца мас па пераўтварэннях прыводзіла менавіта да рэвалюцыі, а не да мецяжоў. Цалкам згодзен. Дзякую. І мы сёння в двубоі абмяркоўвалі варыянты сцэнарыі развіцця падзеяў, пры якіх Лукашэнка можа не застацца пры ўладзе альбо не дайсці да прэзідэнцкіх выбараў. Двубою, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай і цікавай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, дасылайце там свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.